Рубрика парады, пра якія ніхто не прасіў. Вельмі раю вам кніжку Сергея Дубаўца «Занзібар» і планую прачытаць яшчэ адзін ягоны твор «Майстроўня. Гісторыя аднаго цуду». Тэкст стартуе наступным чынам. Гэтая гісторыя пачалася на каляды напрыканцы 1980-га. Так безнадзейна пуста было на цэнтральнай плошчы ў Менску, так халодна і цёмна, што раптоўны натоўп калядоўнікаў, які уваліўся ў гэтую халодную цёмную пустату, выглядаў ці то дурным жартам, бо тады не жартавалі, ці то збоем у адзінстве часу і месца, ці то праўдзівым цудам. Акурат гэтая туса ў далейшым паўплывае і на вяртанне незалежнасці, і на вяртанне БЧБ з пагоні, і на вяртанне беларусам беларушчыны. Лічы вяртанне да саміх сябе. Мы канал «Загляне сонца». Гоу, гоу, гоу. Канец саўка увасобіў у сябе спадар Брэжнеў, які ўжо как бы не айс, а больш нагадвае жывы труп, які чамусьці яшчэ размаўляе. Здравствуйте, дорогие юные друзья. У людзей накіпае, але саюз нібыта незыблемы і цяжка ўявіць сабе свет без усяго гэтага, ды, канешне, без пільнага кантролю КДБ, які навісае над усім і кожным. А што ў Беларусі? Храналагічна яно ўсё неяк блізненька супала, што ў аўтакатастрофе гіне Машэраў, які зрабіў так, што ў гарадах краіны не засталося аніводнай беларускамоўнай школы. І побач з гэтым на таймлайне з'яўляецца нефармальны рух майстроўня. Нельга казаць, што нічога перад майстроўняй не існавала. У гісторыю ўвайшла, напрыклад, група Разанова, студэнты БДУ, якія ў 1968 годзе ў разгар халоднай вайны пры усемагутным КДБ падпісалі зварот у ЦК КПБ, каб у іхнім універы выкладалі па-беларуску. Пад зваротам было каля 3 сотняў подпісаў. Неверагодная мужнасць для тых часоў. Група Разанова ад Алеся Разанова, завадатара і далей ужо класіка нашай паэзіі. Усім бы прыйшоў трындзец, каб не Максім Танк, савецкая шышка, але ж наш, беларускі чалавек. Ён іх тупа адмазаў. Ну і часы ўсё ж не сталінскія ўжо былі. Была таксама арт-тусоўка на паддашку. Меліся спробы абароны ад зносу старой нямігі. Было ўрэшце забойства беларускага мастака Лявона Баразны. Але ж гэта асобная гісторыя пра дысідэнцкі рух на нашай тэрыторыі ў часы СССР. Калі хочаце паглядзець і паслухаць пра нешта такое, калі ласка, напішыце ў каментарах. Ну і, зразумела, падпішыцца на наш канал, нам будзе вельмі прыемна, ну і карысна. Але з майстроўняй мелася прынцыповае адрозненне. Гэта была першая грамадская арганізацыя, адкрытая для людзей з вуліцы, не сакрэтная, не канспіратыўная, не элітарная, а натуральная для ўсіх. Заходзь, калі ласачка, не саромся, мы запрашаем цябе да нас. Як пісаў той самы Дубавец, беларуская ідэя выйшла з інтэлігенцкіх кабінетаў і майстэрняў на вуліцу. Прычым на вуліцу ў самым прамым сэнсе гэтага слова. Толькі не ў форме там мітынгаў і акцыяў пратэстаў, а ў форме народных святаў, купалля, калядаў і гэтак далей. Ад іншых моладзевых тусаў таго часу, замешаных там на музыцы, паходах, бардаўскай песні, паэзіі, філатэліі і гэтак далей, майстроўня адрознівалася яскравай беларускай нацыянальнай пазіцыяй. Там усё пачалося з песняў. Бабулі спявалі, а давайце і мы паспрабуем паспяваць, як яны. Таму, магчыма, савецкія спецслужбы яе і праспалі гэтую з'яву, бо займаліся вінілам, джинсамі і больш зразумелай для сябе матэрыяй. Першаснай мэтай майстроўні было адраджэнне беларускага фальклору ў гарадскім асяроддзі. То бок традыцыі калядаў, купалля, гукання вясны, ну а паралельна ішлі канцэрты, вандроўкі, лекцыі і ўсё такое. Давайце засяродзімся на вельмі важных поінтах. Першы, ён датычны гарадскога асяроддзя. Удзельнікі аб'яднання разбуралі гадамі навязаную схему. Беларушчына пра вёску і бабулек, а горад – это маладосць і прыгажосць, усё яно мусіць быць па-расійску. Другі поінт. Ніхто там адразу з БЧБ з цягам не бегаў, бо яно было проста і тупа немагчыма. Адразу павязалі, зажопілі, таму гутаркі пра незалежнасць, дэмакратыю і сімвалы адбываліся на кухнях і адбываліся шопатам. Ужо пазней, толькі ў другой палове 80-х, удзельнікі нефармальнага варушніка прыйдуць да высновы, што размовы шэптам ад беларускай незалежнасці, дэмакратыі і свабодзе павінны стаць прадметам адкрытага абмеркавання. Гэта ўсё з успамінам Алеся Беляцкага. Трэці поінт. Канешне ж, мова. Без яе беларускасць не склейваецца. Але тады ж атрымліваецца нонсенс.
Па-беларуску можна гаварыць на уроках белліту, але ўжо на перапынку ўсё адбываецца па-расейску. А тут людзі тупа ў штодзённасці пачынаюць размаўляць на матчанай мове. І гэта фішка, каштоўнасць, такі сабе код, каб паразумець, хто свой, а хто чужы. Актывістка майстроўні Вераніка Натачаева ўзгадывала: ты адчуваў, што займаешся нечым асаблівым. Ты мог гаварыць па-беларуску і не адчуваць сябе белай варонай. Мог павярнуцца і з гонарам сказаць: ну што, зайздросціце? Дык далучайцеся. 4. Адкрытасць і публічнасць. Курс быў узяты не на канспірацыю, а на нешта адкрытае, шырокае. Не хавацца, як асноўны прынцып. Канешне, меліся перасцярогі перад КДБ, а самаробны альманах «Люстра дзён» проста спыніў сваё існаванне праз пытанне бяспекі. Але генеральна гэты ўвесь глобальны план спрацаваў. Давайте пра мову крышачку. Пры майстроўні паўстае ТБШ, Таварыства беларускай школы. Назва не выпадковая і назва, якая праскоквала ў нашых выпусках пра міжваенную заходнюю Беларусь. Там ТБШ дзейнічала ў перыяд 1921-32 гадоў пры паляках. Ну і тут сэнс быў такі ж самы: збіраць подпісы за беларускія школы, класы, дзіцячыя садкі. Яно актуальна, бо той ж час суцэльнай русіфікацыі. Ініцыятарам збору выступаў Віктор Івашкевіч, будучы палітык. І тады майстроўцы афігелі ад таго, што атрымалася. А атрымалася, што 80% апытаных імі ў Менску людзей былі за беларускія школы. Але саміх школаў няма. Татальная зэра. Таксама удзельнікі майстроўні ладзілі талокі, адкапалі само старое слоўка талака з народнага побыту. Гэта калі на вёсцы збіраюцца людзі і нешта разам робяць. Напрыклад, хату ставяць ці бульбу капаюць. Ну і тут разам удзельнічалі ў археалагічных раскопках, рэстаўрацыйных працах і гэтак далей. Быў асобны тэатральны накірунак. Ставілі п'есу «Цар Максімілян». Тыпу бескрыўдную, але насамрэч пра дыктатуру, з такімі пасхалачкамі, так бы мовіць. Прычым, што цікава, пастановы частка праходзілі пад адкрытым небам, то ў парку Чалюскінцаў, то ў Заслаўі. Дарэчы, пра Заслаўе. Там знаходзіцца чыгуначная станцыя «Беларусь», бо быў падзел на заходнюю і ўсходнюю Беларусь. Заслаўе сёння нібыта соннае мястэчка, а тады яно было адным з цэнтраў прыцягнення разам з тамтэйшым музеем. Ужо тады сярод актыву былі вядомыя нам Сергей Дубавец, Сергей Вітушка, Вінцук Вячорка, Алена Анісім, Алесь Марачкін, Віктор Івашкевіч і яшчэ дафіга прикольнага і вельмі важнага для нашай гісторыі народу. Але нішто не праходзіць дарэмна. Момант са зборамі, подпісамі ды агульная атмасфера прывялі да занадта пільнай увагі з боку ўладаў. Таму майстроўня перафарматавалася ў клуб талака. Ёсць і іншая версія падзею. Майстроўня наўпрост распалася на дахалерышча іншых клубаў і суполак, бо не магла трымацца ўсіх накірункаў адначасова. Давайте про талаку. Талака стала рэінкарнацыяй майстроўні. Тут бадай тое самае, толькі з упорам на ахову помнікаў, гісторыю, турызм, але і далей той самы фальклор. Удзельнікі адкрывалі для сябе гісторыю Беларусі наноў. Калі піянеры, там камсамольцы, усе гэтыя бравыя хлапчукі ездзілі ў Брэсцкую крэпасць і Хатынь, дык талакоўцы па месцах Касуся Каліноўскага і паўстанцаў 1863 году. У Куляшы, напрыклад, Багушевіча, у Вільню, дзе яшчэ былі жывыя дзяды, якія памяталі дзеячоў БНР і той стары беларускі двіж да 1939 году. Тут, дарэчы, былі і міжнародныя кантакты з літоўцамі, напрыклад, і латышамі. Разам з латышскай моладдзю ў 1987 годзе рабілі сплаў па Двіне. Такі флешмоб супраць будовы там ГЭС. Хаця ніякага слова флешмоб, канешне, ніхто тады яшчэ не ведаў. Вось пра літоўцаў хочацца сказаць. Гэта была таксама народная дыпламатыя, бо калі літоўскія нацыянальна зараджаныя чувакі бачылі беларусаў, якія размаўляюць не па-расейску, шукаюць сваю гісторыю, традыцыю, то ставіліся да іх з павагай. Таму, уласна, у Вільні друкаваліся і вазіліся ў Беларусь шматлікія самвыдаты, таемныя газеты, брашуркі, улёткі і гэтак далей. Ну, а беларусы пасля удзельнічалі ў абароне літоўскай тэлевежы ў момант X для нашых літоўскіх сяброў. У нас ёсць адмысловы выпуск пра гэта, калі ласка, паглядзіце і падпішыцеся на канал, нам будзе гэта вельмі прыемна. То бок, можна было неяк карышыцца без аніякага там літвінізму і пытання, чыя Вільня. Яно ўсё расло і шырылася. Адным з месцаў прыцягнення стаў музей імя Богдановича ў Менску. Быў яшчэ клуб імя
Владимира Семеновича Караткевича. У горадні пазней паўстаў клуб «Паходня», у маладзечні беларуская хатка і гэтак далей, то бок варушняк адбываўся. Мастакі і скульптары тыпу Геніка Лойкі, Алеся Марачкіна умелі ўсё гэта яшчэ і прыгожа аформіць, малявалі. Літаратары, такія як Анатоль Сыс, надавалі паэтычную форму. Хто ўмеў на гітары, як Сокалаў Воеш, падбіралі пад усё гэта мелодыі. Ну і так Беларусь натуральна загучала. Дарэчы, пра сам выдат. У той час ясна народ жыў без інтэрнэту, і нават архіпелаг ГУЛАГ ці там Майстара і Маргарыту перадавалі таемна з рук у рукі. Па ўсім СССР выдавалі падпольна на друкарскіх машынках нейкія газеткі і брашуры. У нас адной з газетаў быў Бурачок, бо Мацей Бурачок – псеўданім Францішка Багушевіча. Усё гэта суперсакрэтна. Кожная друкарская машынка мае свае асаблівасці. Недзе не прабіваецца, напрыклад, Б, а недзе Е прабіваецца толькі на палову. Таму праз гэта можна было вылічыць, на якой канкрэтнай машынкі ўсё гэта рабілася. Адсюль забаўная гісторыя пра той часопіс, які набіраўся на машынцы Алеся Беляцкага. Яе спадар Алесь юзаў па начах, а пасля закопваў у зямлю пад Менскам, каб не знайшлі. У атмасферы такой самай канспірацыі хавалі і перахоўвалі рукапісы Ларысы Геніюш. Будучы вядомы гісторык і археолог Міхась Чарняўскі выносіў паперы рознымі агародамі, каб не злавілі. Бо за Ларысай Антонаўнай Геніюш нават пасля лагероў пільна сачылі ўлады. Вось тое старое пакаленне Ларыса Геніюш, Зоська Верас, Лявон Луцкевіч і іншых, хто выжыў, сталі гуру для маладых і перадавалі, пераказвалі, што і як мае быць у беларушчыне. Які сцяг, якая гісторыя, як усё нагнулася ў часы БНР і гэтак далей. Дарэчы, яшчэ цікавы момант. Талакоўцы выпускалі насценную газету «Ратуша». Тады саму ратушу яшчэ не аднавілі. Будынак у 19 стагоддзі, гэта важная гісторыя, разабралі расейцы як непатрэбны сімвал свабоды горада. То бок, на сімвалічным узроўні сэнс быў у адбудове чагосьці, чаго няма тут і цяпер, але што некалі было і мае вярнуцца на сваё месца. Вот ратуша ў выніку і вярнулася. То бок, праекцыя праз мінулую ў будучыню. Яно ўсё спрацавала. Росквіт усяго гэтага двіжу варушняка другая палова 1980-х на фоне гарбачоўскай адлігі. Гэта і адкрыццё Курапату, і першы мітынг там на дзяды ў 1987 годзе. Тэма, як кажа наш гістарычны рэдактар, на асобную серыю. Пішыце ў каментарах, калі ласка, калі вам цікава. І стварэнне беларускага мартыралога. Это такі аналаг расійскага мемарыяла, які займаўся памяццю аб савецкіх рэпрэсіях. І абарона ад зносу старога горада ў Менску, і чарнобыльскі шлях. На пачатку яшчэ як акцыя памяці, а толькі пазней традыцыйная акцыя пратэсту. Ну і уласна ўзнікненне БНФ, яшчэ як грамадскага руху Беларускі нацыянальны фронт адраджэння, які пазней стаў палітычнай партыяй. То бок, калі так задумацца, дык падмурак беларускага незалежніцкага руху ад фальклорных гурткоў і рыцарскіх клубаў да палітыкі і мітынгаў быў створаны маладымі энтузіастамі, студэнтамі, філолагамі, мастакамі і скульптарамі ў 1980-е гады. І як пазней шмат разоў казаў Сергей Дубавец у нулявыя і дзесятыя, вы тут, маўляў, нічога новага не прыдумваеце, а паўтарайце тое, што рабіла Талака, майстроўня, тутэйшы ды іншыя тусоўкі. Самы просты прыклад – арт-сядзіба, культурніцкі двіж, які зайшоў народу і стаў масавым, а пасля, як мы добра ведаем, канвертаваўся ў палітыку ў 2020 годзе. Вось яшчэ адно разважанне дубаўца. Магчыма, гэта была кандэнсацыя высілкаў папярэдніх пакаленняў, калі з іхных мрояў, пакут і працы сабралася першая кропля, што зараз ператворыцца ў ручаіну, а ўрэшце ў паўнаводную раку. Варта ідэі выйсці з падполля, як яна пачынае авалодваць масамі і ператварацца ў матэрыяльную сілу. Талака праіснавала да 1990 году, бо далей ужо былі іншыя рэаліі, іншыя вылікі, іншая барацьба. Сваю ролю ўсе гэтай нефармальнай групоўкі, безумоўна, выканалі. Дубавец стаў круценным публіцыстам, літаратарам і журналістам. Вінцук Вечорка і Віктор Івашкевіч пашлі ў палітыку, займаліся апазіцыйнымі кампаніямі ў 90-е нулявыя гады. Генік Лойка стаў вядомым скульптарам, сярод іншага гэта аўтар помніка Касцюшку ў Мірачоўшчыне. Зміцер Колас, перакладчык, праз якога Сартр, Камю, Мапасан загаварылі па-беларуску. Сяржук Вітушка, колішні кіраўнік Талакі, перабраўся з часам у Вільню, дзе займаўся беларускімі мясцінамі, вазіў экскурсіі, пісаў казкі, там і памёр у 2012 годзе. Алесь Беляцкі – нобелеўскі лаўрэат, які, на жаль, сёння знаходзіцца за кратамі. Але насамрэч народу значна больш, чым я пералічыў. Усе, хто рабілі, пісалі, працавалі, будавалі Беларусь. Ну, ці майстравалі.
Дзякуючы ім, беларуская ідэя, якую доўгія дзесяцігоддзі сапраўдныя патрыёты захоўвалі і спелі ў падполлі, ды ва ўласнай душы вырвалася на прастору жыцця, каб захопліваць усё новых прыхільнікаў, аж пакуль іх не наберэцца досыць, каб у Беларусі сталася Беларусь. Таму публічны рэспект, дзякуем усім і нізкі паклон. А нам застаецца рабіць са свайго боку высілкі, каб праз 50-70 гадоў чарговаму пакаленню беларусаў зноў не давялося выходзіць калядаваць халоднай цёмнай ноччу на пустую цэнтральную плошчу ў Менску і зноў пачынаць усё з нуля. Нагадваю, мы канал «Заглянне з сонцам». Дзякуй за прагляд. Давайце беларусець разам.